Радаснай песняй вітаем. О, Марыя, месяц май, сэрца ў пашану складаем, ты нам ласкі спасылай. Час маёвы для зямліцы, росквіт дзіўнае красы, і звініць па свеце слава, шчасцем поўніць нашы дні. І звініць па свеце слава, шчасцем поўніць нашы дні. Твая літасць хай асушыць ад слёз горкіх сумны след, ласкай, міласцю напоўніць пустку, дзе жыў брыдкі грэх, і для ўсіх нас заяснее той любові ясны рай. Хай уся зямля вітае, о, Марыя, месяц май, хай уся зямля вітае, о, Марыя, месяц май. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Ты адкупіў нас Тваёю крывёю, Пане, з кожнага роду і мовы, і народа, і племені, і зрабіў нас валадарствам для Бога нашага. Алілуя. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем наш удзел у святой імшы, падчас якой я малюся за памерлую Яніну Сувораву у першую гадавіну ад яе смерці, каб добры Бог быў міласэрны да яе і прыняў яе ў сваё валадарства. А каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, праз уваскрасенне Хрыста Ты вярнуў нам жыццё вечнае. Узнясі наша сэрца да Збаўцы, які сядзіць па Тваёй правіцы. А калі Ён зноў прыйдзе ў хвале, адары несмяротнасцю тых, каго Ты адрадзіў у святым хросце. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Чытанне кнігі Дзеяў апосталаў. Калі Павел быў у Карынце, Пан ноччу ў аб'яўленні сказаў Паўлу: « Не бойся, але кажы і не маўчы, таму што я з табою, і ніхто не адважыцца зрабіць табе зло, бо вялікі народ мой у гэтым горадзе. І прабыў год і 6 месяцаў, навучаючы іх Слову Божаму. Калі Галіён быў праконсулам у Ахаі, юдэі аднадушна паўсталі супраць Паўла, прывялі яго ў суд, кажучы: «Ён намаўляе людзей шанаваць Бога нязгодна з законам». Калі Павел хацеў адкрыць вусны, Галіён сказаў юдэям: «Юдэі, калі б размова ішла пра нейкую крыўду ці несправядлівы ўчынак, я б выслухаў вас. Але калі спрэчка ідзе пра слова і пра імёны, і пра ваш закон, то разглядайце самі. Я не хачу быць суддзёю ў гэтых справах», і выгнаў іх з суда. Схапіўшы кіраўніка сінагогі Састэна, усе білі яго перад судом, а Галіёну было да гэтага ніякай справы. Павел жа прабыў там яшчэ даволі шмат дзён і, развітаўшыся з братамі, паплыў у Сірыю, а з ім Прысцыла і Аквіла. У Кенхрах ён абстрыг сабе галаву, бо даў такое абяцанне. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Бог валадар усёй зямлі. Бог валадар усёй зямлі. Усе народы, пляскайце ў далоні, радасным голасам усклікайце Богу, бо грозны Пан Найвышэйшы, вялікі валадар над усёй зямлёй. Бог валадар усёй зямлі. Ён пакарыў нам народы і плямёны кінуў пад нашыя ногі. Ён выбраў нам спадчыну нашу, веліч Якуба, якога ён любіць. Бог валадар усёй зямлі. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы, Пан пры гуках трубы. Спявайце Богу, спявайце, спявайце нашаму валадару, спявайце. Бог валадар усёй зямлі. Алелюя, алелюя, алелюя. Хрыстус павінен быў цярпець і ўваскрэснуць з мёртвых, каб увайсці ў сваю славу. Алелюя, алелюя, алелюя. Pan z wami. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, вы будзеце плакаць і галасіць, а свет будзе радавацца. Вы будзеце смуткаваць, але смутак ваш зменіцца ў радасць. Жанчына, калі нараджае, смуткуе, што прыйшла яе гадзіна. Калі ж народзіць дзіцё, ужо не памятае з радасці пра боль, бо чалавек нарадзіўся на свет. Так і вы цяпер смуткуеце, але я зноў убачу вас, і ўзрадуецца сэрца вашае, і радасці вашай ніхто не адбярэ ў вас. І ў той дзень вы ні пра што не будзеце ў мяне пытацца. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сэрцамі, поўнымі надзеі і радасці, узнясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён станавіўся ўсё больш яскравым святлом для ўсяго чалавецтва. Цябе просім. Пане. Молімся за краіны, у якіх не спыняецца вайна, каб яны змаглі нарэшце спазнаць жаданы супакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за журботных людзей, каб іх смутак ператварыўся ў радасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы за памерлую Яніну Сувораву у першую гадавіну ад яе смерці, каб Пан Бог адарыў іх ласкай вечнага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб сустрэча з Панам Езусам у Эўхарыстыі узрадавала нашае сэрцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі нашыя пакорныя просьбы і адары нас святлом Духа Святога праз Хрыста Пана нашага. Амен. Нашаму Богу песні грайце, моц Яго і веліч выслаўляйце. Нашаму Богу песні грайце, моц Яго і веліч выслаўляйце. Алелюя, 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 алелюя. Алелюя, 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 алелюя. Нашаму Богу песні грайце, моц Яго і веліч выслаўляйце. Алелюя, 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 алелюя. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, прымі ласкава дары Тваіх верных і дай, каб, атуленыя Тваёй апекаю, яны захавалі атрыманыя ласкі і дасягнулі вечнай радасці. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. А дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амен. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Пакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Наши планы и надеи были марными не раз, только Божа милосердность приведе до мэты нас. Езу, Табе веру, змалку дзён маіх, Езу, Табе веру, хоць свет кпіць з такіх, я Твая уласнасць, збаў мяне, прашу, а ў апецы чулай май маю душу. Вера ў Божу міласэрнасць дае ўпэўненасці нам, што за намі ў часе смерці нашай прыйдзе Езус сам. Езу, Табе веру, змалку дзён маіх, Езу, Табе веру, хоць свет кпіць з такіх, я Твая уласнасць, збаў мяне, прашу, і ў апецы чулай май маю душу. У цяжкіх жыцця хвілінах не ўпадай у роспач ты, вера ў Божу міласэрнасць цябе выведзе з журбы. Езу, Табе веру, змалку дзён маіх, Езу, Табе. Молімся. Божа наш Ойча, ахоўвай заўсёды Тваёй любоўю збаўленых Табою верных, і ўчыні, каб адкупленыя праз муку Твайго Сына, яны няспынна радаваліся Яго хвалебнаму з мёртвых паўстанню, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Дзякую ўсім за супольную малітву. Прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О найсвяцейша гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам. Адзіны ў Тройцы. Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, Адзіны Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за Мати ласки Божой, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наймилейшая, Мати найцудоўнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Пати Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистичная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брат. Нас, аздараўленне хворых, прытулак грэшных, маліся за нас, суцяшальніца засмучаных, успамога хрысціянаў, маліся за нас, каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, маліся за нас, каралева прарокаў, каралева апосталаў, маліся за нас, каралева мучанікаў, каралева веравызнаўцаў, маліся за нас, каралева паннаў, каралева ўсіх святых, маліся за нас, каралева без граху першароднага зачатая, каралева ў неба ўзятая, маліся за нас, каралева ружанца святога, каралева сем'яў, маліся за нас, каралева супакою, каралева Беларусі, маліся за нас, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам слугам Тваім цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста Пана нашага. Амен. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная. О Пані, о Пані, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. О Пані, о Пані, о Пані наша, апякунка наша, Уцяшальніца наша, Ты заступніца наша. Памятай, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёным да цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны, плачучы стаю. Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амен. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей, захоўвай у нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы няспынна, згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён праз Хрыста Пана нашага. Амен. Слаўлю Пана ў кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакраменце, о хлебе наш жывы, у сакраменце. Слаўлю Пана ў кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакраменце, о хлебе наш жывы, у сакраменце. Слаўлю Пана ў кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакраменце, о хлебе наш жывы, у сакраменце. Радуйся, неба, уладарка, бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна з словам, а ты малі за нас, Бога.